Святочны настрой, урачыстасці і кветкі. 1 верасня для некага працяг вучобы, для іншых толькі пачатак працы ў краіне ведаў. Каля мільёна школьнікаў селі сёння за парты ў Беларусі. І тыя, каго Александр Лукашэнка назваў сваімі, і тыя, хто ад пятае калоны. Усе будуць вучыцца аднолькава. Усіх іх чакаюць некаторыя змены. Сергей Пацасонны. Першы звонок прозвенел для 110 тысяч першакласников, а гулом за школьные парты сели каля миллиона детей. И сели поздней, чем селетась. 8 утра было удобнее, потому что заканчивались уроки раньше, и перемены были больше. Нужно с учениками было бы немножко хотя бы спросить, удобно ли вам так будет. Для меня легче ли, чтобы уроки начинались в 8 часов, потому что я не буду успевать на свои тренировки. Ни детей, ни батьков, ни наставников не пытали. Все началось с того, что Коле Лукашенку складано рано подниматься. И згодно с инициативой керовника краины, школы, которые працуют у одну смену, начали працу о 9 раницы и иншие о 8.30. Вся система образования будет вынуждена каким-то образом пересваивать свой режим работы, вот, в том числе и родители. Зачем это надо было делать? Я думаю, просто для отвлечения от реальных проблем, которые существуют в школах. А гэта і пытанне да ўзроўню ведаў, і пра брак самакіравання, і пра ідэалагізацыю школаў. Сёлета першы урок ва ўстановах адукацыі Беларусі пройдзе пад назвай «Беларусь моя айчына». І гэта не выпадкова. У нашай незалежнай, квітнеючай, мірнай краіне кожны чалавек можа адбыцца як прафесіянал. Кожнае дзіця можа выбраць сабе жыццёвы шлях па душы. Прыгожымі словамі павіншаваў і Александр Лукашэнка, а яшчэ тыдзень таму на рэспубліканскай педагагічнай нарадзе кіраўнік казаў пра школьную форму, якая будзе зручнай і для дзяцей з пятай калоны, і сваіх, звычайных, сапраўдных. Журналістка Ганна Земша арганізавала фотасесію з гэтак званымі дзецьмі з пятай калоны, а яны паказалі і адзенне, у якім хочуць хадзіць у школы, і тое, што нічым не адрозніваюцца ад іншых, і гэтак жа любяць сваю краіну, у якой кіраўнік зрабіў падзел. Гэта страшна разумець тое, што кіраўнік дзяржавы дзеліць дзяцей па прыкметах нейкай заангажаванасці палітычнай іх бацькоў. Мэта наша была паказаць, што гэта звычайныя дзеці. Большасць з іх нават не разумеюць, пра што ідзе гаворка. Пятая калона, шостая калона. У сённяшніх урачыстасцях пра гэта ўлады ўжо не згадвалі, а хваліліся новымі падручнікамі ды праграмамі, а таксама адкрыццём ажно 2 школаў, але маўчалі пра закрыццё дзясяткаў. За часы кіравання Александра Лукашэнкі з 94 года колькасць установаў агульнай і сярэдняй адукацыі паменшылася з 5 да 3155. Толькі летась закрылі 65 школаў. А на тле дыскусіі пра гадзіну пачатку заняткаў і 5 або 10-бальную системы отбывается падение агульного узроўню ведаў. Должны обсуждаться вопросы, связанные с ответом на вопрос, чему учат в школах. Да? И уже вот этот вопрос, чему учат в школах, то содержание образования должно упаковываться в определенный как бы, объем времени. Кіраўнік краіны сёння заявіў пра неабходнасць развіцця прафесійна-тэхнічнае і сярэдняе спецыяльнае адукацыі. Ці гэта азначае далейшы абвал узроўню вышэйшай адукацыі? Галоўны універсітэт краіны БДУ сёлета ў сусветным рэйтынгу займаў 637-ю пазіцыю. Сергей Пацасонны, Белсат.